Вітаю вас, мои шановныя сябры, на канале Вохра Сервис. Сёння до нас потрапіў у ремонт мобильник Philips модель S309. Гэта двухъядровый мобильник з чысцінёй процессора у 1000 МГц, 1 гигабайт RAM памяти, 4 гигабайты убудаванай памяти, разрешение 4-дюймового экрана 800 на 480, емкость аккумулятора 1600 мАч. Як сказал замоўца, проблемы у гэтага мобильника с тачскрыном. Мобильник может працаваць наступным чынам. 2 дні тачскрин может працаваць, а потым тыдзень может быть у атрубе. Мобильник я разобрал и першае, что зрабіў, прагледзеў коннектор тачскрина. Можно убачить, что на раздыме бачны черненькие плямочки. Это означает, что на раздым потрапила вадкость. И так само, калі я достал шлейф тачскрина, то убачыў на контактных пляцоўках шлейфа чорныя плямы і белыя вокіслы. Гэта і ёсць прычына з'яўлення падобных глюкаў. Раздым я зачысціў изопропиловым спиртом, таксама зачысціў контактныя пляцоўкі шлейфа, але ж под микроскопом убачыў, что черненькие плямы в некоторых местах захаваліся, а гэта означает, что хутчэй за ўсё медленно, але ж коррозия шлейфа будзе працягвацца. Да таго ж у месцы дотыку иголки раздыма до контактной пляцоўкі шлейфа я убачыў наскрозь выедзеную маленькую адтулінку. Гэта означае, што калі іголка раздыма потрапіць у гэтую выедзеную адтуліну, то тачскрин у нас зноў будзе глючыць. Таму вырашана прапаяць контактныя пляцоўкі шлейфа тачскрина. Гэтым і будем займацца. Конечно, паять будем под микроскопом, бо дадзеную операцию без микроскопа зрабіць немагчыма. Наносим флюс на шлейф. Нам трэба прапаяць толькі один піночак, якому дасталася болей за ўсіх. Усе астатнія у добрым стане. Ёсць там месцы, якія коррозией праеліся амаль што да каптона. Берем паяльник, добра пролуживаем жало. Не трэба ніякіх капляў на жале. И пролуживаем гэты пятак. Зараз мы з вами будем, шановныя мае, разглядаць тэхналогію аднаўлення контактных пляцовак шлейфоў. Прапаяў, значыць, я шлейф на нашым мобильнику Philips. Тачскрин у нас працу сваю аднавіў. Зрабіў я гэта наступным чынам. Па-першае, трэба удасканаліцца перад пайкай, што контактные пляцоўкі сядзяць у нас
на каптонавай аснове, якая вытрымлівае вялікую тэмпературу. Бывае, што кантактныя пляцоўкі прыклейваюцца да іншых асноў і проста пры малейшым дотыку паяльнікам вы гэту аснову ўшчэнт плавіце і псуеце шлейф. У нашым выпадку кантактныя пляцоўкі наклеены на каптонавую аснову, значыць, паяць магчыма. Проста луджэнне кантактных пляцовак нам нічога не дало. Тачскрін працягваў глючыць, бо адзін з піноў шліфа быў значна паедзены карозіяй. Выглядала гэта наступным чынам. Была выйдзена да каптонавай асновы адтуліна у цэнтры, як правіла, якая патрапляе ў раздыме на іголку. Потым карціна была вось наступная. Вось такімі вось яно так павыядала. І вось тут вось маленькі кавалачак у нас заставаўся, на якім была трэшчына. Гэта трэшчына разыходзілася, і тачскрын у нас паспяхова працягваў глючыць. Што прыйшлося зрабіць? Як вядома, каптонавы скотч у нас агаляе кантактныя пляцоўкі недзе вось адгэтуль. Таму прыйшлося спачатку зачысціць вось гэты круглы пятак, недзе вось такім чынам, залудзіць яго, пралудзіць усе аскабалкі дадзенага кантакта і накласці вось сюды вось на гэты наш кантакт танюсенькую медны дроцік. І гэты медны дроцік быў пад мікраскопам прапаяны. Такім чынам мы аднавілі працу шлейфа тачскрына. Можна ўбачыць, што наш мабільнік Philips добра працуе. У той жа момант, прапаяўшы кантактныя пляцоўкі, мы перапынілі працэс карозіі. З вами быў Вохра Сервіс. Усяго вам самага найлепшага. Няхай вашыя дэвайсы працуюць вечна. Ну і да сустрэчы на канале падчас наступнага рамонту.